Супрацоўнік радыё «Свабода» Ігор Лосік пасля 5 гадоў у турме нарэшце на волі. Разам з ім вызваленыя яшчэ больш за 30 беларускіх палітвязней. Умовай вызвалення быў выезд з Беларусі, але не ўсе на гэта пайшлі. Палітык Мікола Статкевіч адмаўляецца пакідаць Беларусь і знаходзіцца на нейтральнай зоне беларуска-літоўскай мяжы. Гэта «Пік Свабоды». Мяне завуць Дмітрий Гурневіч. Нагадаю, што сёння 11 верасня Александр Лукашенко правёў раніцай сустрэчу з прадстаўніком прэзідэнта ЗША Джонам Коулам і прапанаваў вялікую здзелку па так званых закладніках. Так ён назваў палітвязняў. Выглядае, што гэта частка гэтай здзелкі, сённяшняе вызваленне дзесятку палітвязняў. Агулам былі вызваленыя 52 асобы, 14 з іх гэта замежнікі. Сярод беларускіх палітзняволеных гэта палітык, як я ўжо казаў, Мікола Статкевіч, філосаф Владзімір Мацкевіч, анархіст Мікалай Дзядок, Ірына Слаўнікава з Белсату, Зміцер Дашкевіч і іншыя. ЗША сёння ж адмянілі санкцыі супраць Белавіі. Таксама Джон Коул заявіў, што Амерыка хоча аднавіць працу свайго пасольства ў Менску. І мы пераходзім да нашага першага госця, з якім пагаворым на гэту тэму. Гэта кіраўнік НАО, таксама намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінета Павел Латушка. Вітаю, спадар Павел. Добрый день, вітаю вас і вітаю всіх гледачоў. Спадар Павел, цэлы дзень адбываецца вось гэта, я не ведаю, вызваленне ці пераход мяжы. Ці вам вядома, чаму гэта так доўга трывае? Бо, здаецца, 30 дакладней беларускіх палітвязняў дагэтуль не могуць фактычна з самай раніцы прайсці беларуска-літоўскую мяжу. Наколькі разумею, калі мы з вами размаўляем, якраз адбывалася прэс-канферэнцыя спадара Коула, асабістага адваката Дональда Трампа і таксама намесніка спецыяльнага пасланніка прэзідэнта ЗША па пытаннях Украіны Кіта Келлера, які недавно быў у Беларусі, сустракаўся з Лукашэнкам. Чаму адбываецца? Я думаю, што прычына галоўная, што шэраг палітзняволеных, які выйшлі на волю, хочуць скарыстацца сваім правам, якое прадугледжана Канстытуцыяй, нават той, якую падпісаў дыктатар Лукашенко. У гэтай Канстытуцыі грамадзяне Беларусі маюць права выбару, дзе яны пражываць могуць. Яны могуць пражываць перадусім на тэрыторыі сваёй краіны, дзяржавы, Рэспубліка Беларусь. І ніхто не мае права без іх згоды выправадзіць іх па-за межы тэрыторыі Беларусі. Тое, што зараз адбываецца на мяжы, гэта называецца словам дэпартацыя. Гэта называецца парушэннем Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Ну, мы ведаем, што Лукашенко, я ўпэўнены, нават не чытаў Канстытуцыю. Прашу прабачэння, чытаў, можа, один раздел, які называецца «Прэзідэнт Беларусі», якім чынам выносіцца імпічмент. А што напісана ў іншых раздзелах, яму не цікава. Можа, і прачытаў, але адразу забыўся. Спадар Павел, хто сёння галоўны герой дня? І на ўвазе, дзякуючы каму гэтае вызваленне стала магчымым? Ну, па-першае, давайте будем рэалістычна ацэньваць тое, што адбылося. Камунікацыя ідзе на працягу уже некалькіх месяцаў, са студзеня. Мы таксама размаўлялі з амерыканскім бокам. Дарэчы, гэта Лукашенко сёння прызнаў, звяртаючыся да спадара Сміта, намесніка памочніка дзяржсакратара ЗША. Я ведаю, што вы з гэтымі беглымі там размаўляеце. Да? Это не значыцца, што хтосьці хоча перацягнуць коўдру, ці сказаць, што хтосьці прывёў да сітуацыі, што людзі на свабодзе. Але камунікацыя была, ёсць і будзе, і важна, каб амерыканскі бок таксама чуў наш пункт гледжання дэмакратычных інстытутаў, дэмакратычных сілаў. На сённяшні дзень, калі мы ацэньваем гэту сітуацыю, мы павінны памятаць, што са дня вызвалення Сергея Ціханаўскага статус палітзняволеных атрымала 115 чалавек. Сёння 8 чалавек плюс. Увогуле 115. А сёння Лукашенко вызваляе 52 грамадзяніна, у тым ліку 38 грамадзян Беларусі і 14 грамадзян замежных краін Еўрапейскага Саюза. На сённяшні дзень гэта выглядае як канвеер, як карузеля. Канешне, для нас важна, і тут я хацеў бы адназначна падкрэсліць, каб не было ніякіх спекуляцый, дыскусій, свабода кожнага і кожнай, беларуса і беларускі. Тое, што выходзяць людзі на свабоду, мы ўдзячны прэзідэнту Злучаных Штатаў Амерыкі, ўдзячны дзяржаўнаму дэпартаменту ЗША, але з іншага боку мы павінны быць рэалістамі. Но мы ж не павінны апладзіраваць таму, калі больш людзей трапляе ў турмы, а менш выходзіць. І таму мы ставім нашу умову і перадаем гэтую умову тым ліку нашим партнёрам, як у Вашингтоне, так і ў Брусселі. Спыненне рэпрэсій. Спыненне рэпрэсій, адначасова вызваленне ўсіх палітзняволеных. Апошнія кантакты, якія ў мяне былі з амерыканскім бокам, з амерыканскімі дыпламатамі, я перапытаў іх яшчэ раз, ці размова ідзе пра ўсіх палітзняволеных. І мне было падкрэслена двойчы. Так, усіх палітзняволеных. Значыцца, мы павінны дамагацца, каб Лукашенко вызваліў усіх. Але мы бачым, што Лукашенко
здаецца, тут выглядае ў выйгрышнай сітуацыі. Ён змяняе правілы гульні і ён кажа сёння, нягледзячы на тое, што Трамп звяртаецца да яго зноў як да прэзідэнта, што ён перадае яму запанкі у падарунак там, ён перадае яму асабісты ліст, віншуе яго з днём нараджэння. Ён фактычна ідзе супраць амерыканцаў, супраць прэзідэнта ЗША і кажа, я прапановую глобальны діл, бо прэзідэнт ЗША, як ён кажа, любіць здзелкі, так я прапановую глобальны дзіл. І давайте просто шчыра скажем, у чым інтэнцыя Лукашэнкі. Ён хоча дзіл не толькі з Злучанымі Штатамі Амерыкі, а ў тым ліку з Еўрапейскім Саюзам. Бо санкцыі, якія вы сказали адменены, яны не адменены, яны прыпынены. Гэта выдадзена генеральная ліцэнзія на магчымасць набыцця запасных часткаў абслугоўвання самалётаў Белаве, але гэта не адмена санкцый, гэта прыпыненне санкцый. Дарэчы, санкцыі на маёмасць Белаве не зняты. Таму гэта недастаткова амерыканскія санкцыі. Ён хоча, конечно, калійнае ўгнаенне зняць санкцыі, ён хоча банкаўскі сектор, але галоўны, самы моцны, самы магутны санкцыйны інструмент знаходзіцца ў руках Еўрапейскага Саюза. А тут яшчэ і падаспела Польшча, якая з 0 гадзін сённяшняй ночы закрывае ўсе памежныя пераходы і ставіць таксама ультыматум Лукашэнка. Ці трэба все гэта адмяніць, што вы пералічылі ўзамен за вызваленне 1300 вязняў, пра якія пісаў Дональд Трамп? Я лічу, што была бы правільная стратэгія, калі амерыканскі бок дамагаецца і прыводзіць да вызвалення ўсіх палізняволеных. Конечно, мы сціскаем зубы, калі да яго звяртаюцца прэзідэнт. Шчыра скажу, але галоўнае жыццё, лёс, здароўе людзей. Калі гэта прыводзіць да вызвалення ўсіх, гэта вынік. Далей ёсць Еўрапейскі Саюз. І тут мы павінны казаць і пра спыненне рэпрэсій, калі Лукашенко іх не спыняе, пра дэкрыміналізацыю грамадска-палітычнага жыцця, бо ў Беларусі не дзейнічаюць палітычныя партыі, пазаўрадавыя арганізацыі, незалежныя сродкі масавай інфармацыі, пра змены заканадаўства, бо Лукашенко за гэтыя гады столькі наламаў дроў, што ён так змяніў заканадаўства, што ў любы момант, нават вызваліўшы ўсіх і спыніўшы рэпрэсіі, ён можа іх аднавіць. І трэцяе, что важно для нас, мы павінны ставіць пытанне пра круглы стол, пра дыялог з грамадствам. І можа на сёння гэта выглядае нерэалістычна, але калі была палітычная канферэнцыя ў Варшаве, хтосьці з палітыкаў сказаў, я прапаную спыніць нашу барацьбу, давайте разыдземся і пачакаем до 2035 года. Выступаючы на канферэнцыі, я сказаў, што это велічэзная памылка, акно магчымасцяў открываецца. І вось мы сёння бачым, што гэта акно магчымасцяў открываецца. Давайте паспрабуем скарыстаць больш шырокім кантэксце. Зразумела, вызваліць усіх палізняволеных, але ставіць пытанні і пра змены ўнутры ў Беларусі. Ну і зразумела, не забываем пра агрэсію, якую далей падтрымлівае Лукашенко супраць Украіны. Спадар Павел, вы вядомы прыхільнік ўсё ж такі санкцый і ціску на рэжым. Паслядоўна пра гэта выказваецеся. Яны дзейнічаюць, я адразу прабачце, што пераб'ю вас, яны дзейнічаюць. Ці гэтае вызваленне гэта хутчэй ціск, ці хутчэй дыялог? Улічваючы ліст, который... Дыялог под ціскам, пры умове ціска, бо сёння дакладна было сказано, і Лукашенко пра гэта сказаў, што яму патрэбна зняць эканамічныя санкцыі. Ён сказаў пра гэта Сергіенка. Некалькі дзён таму назад прымаў старшыню сваёй палаткі генерала КДБ Сергіенка, ну яго толькі генералы КДБ могуць быць кіраўнікамі парламента. І ён сказаў, што да, у нас ёсць праблемы з продажу тавараў на расійскім рынку. Ён страціў на гэты перыяд 2,5% экспорту Беларусі на Расію. У яго фактычна да нуля зыходзіць экспорт у Еўрапейскі Саюз. У яго праблемы з продажам тавараў в Афрыцы, таму што там цяжкая лагістыка, дарагая лагістыка, і там карумпаваныя краіны, там вельмі цяжка прадаваць тавары. Яму не прыходзяць інвестыцыі, Расія не гатова даваць яму крэдыты. І вось Ільнеіта зараз у яго цяжкая сітуацыя. А што прывяло да гэтага санкцыі? Санкцыі ў адносінах да Расіі і санкцыі ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Яму вельмі патрэбна зараз здымаць санкцыі. Так што дыялог, конечно, патрэбны, бо, як проста махаць санкцыямі, казаць, у нас санкцыі, змяні палітыку. Амерыканцы робяць камунікацыю тым выглядзе, тым спосабам, які можа нам не зусім, скажем так, прымальны, бо яшчэ раз скажу, цяжка ўспрымаць, калі яго называюць прэзідэнтам, але яны ведуць камунікацыю і што? Прыпыняюць санкцыі, частку санкцый. Мне здаецца, што пакуль гэты крок хутчэй наперад зроблены амерыканцамі, бо ўсё ж таки тэлефонная размова Трампа з Лукашэнкам, лісты, віншаванне з днём нараджэння ўжо каштуе значна большага. Ён павінен зрабіць больш. Я скажу такую вельмі, можа, не вельмі прыемную рэч, але калі Лукашенко не можа прадаваць тавары, ён пачынае прадаваць людзей. Гэтую палітыку рэалізуе Лукашенко, не мы. Гэта бандыт,
які з'яўляецца міжнародным злачынцам, ён так поступае з беларусамі. Ён не можа прадаць свае тавары на рынках расійскіх ці іншых, ён пачынае гандляваць людзьмі, каб пазней мог прадаваць свае тавары. Спадар Павел, ще одно питання. Я ведаю, що у вас зараз чергове інтерв'ю. Ми вже 21-й, спадара Павла, сьогодні. Скажите, калі ласка, вось людзі, которые сёння вызваленыя, і па нашай інфармацыі ўжо, здаецца, апошні перакрочыў беларуска-літоўскую мяжу, яны накіруюцца ў Вільню і больш-менш праз гадзіну маюць быць у Вільні. Скажите, ласка, хто ім цяпер мае дапамагчы, мусіць дапамагчы, бо гэта дзесяткі людзей, а іх выглядае, што будзе больш. Так, мы гэтае пытанне абмяркоўвалі ў аб'яднаным пераходным кабінеце, таму важны нашы інстытуты і важны пазаўрадавыя арганізацыі, якія гэтаму дапамагаюць. Аналіз быў зроблены, ацэнка патрэбаў зроблена. У нас ёсць міжнародны фонд, які падтрымлівае палізняволеных, фінансуемы перадусім скандынаўскімі краінамі, але сродкаў там недастаткова. У нас ёсць Buy Help і Buy Soul, наколькі я чытаў, уже Buy Soul аб'явіў збор сродкаў, і у нас ёсць беларусы, якія жывуць за мяжой. Давайце разам дапамагаць тым, хто цярпеў у турмах рэжыму Лукашэнкі, дапамагаць ім у гэты цяжкі час. І зразумела, што мы будзем прасіць нашых партнёраў таксама ўключыцца ў гэты працэс. І літоўцаў, і палякаў, і не толькі. Мы ўжо, калі сустракаліся на мінулым тыдні з амбасадарамі ўсіх краін, якія прымалі ўдзел у сустрэчы ў Вашынгтоне з Трампам, мы прасілі іх і папярэджвалі, у тым ліку МЗС Польшы, што будзе такая сітуацыя, калі ласка, будьце гатовы, дапамажыце. Але я думаю, што шмат што можам зрабіць мы з вамі, беларусы і беларускі. І вельмі коротка, ці падтрымліваеце аднаўленне працы амерыканскага пасольства ў Менску? Я пра гэта ведаў яшчэ, скажу так, 1,5 гады таму назад. Амерыканцы казалі пра гэта. Я тады шчыра сказаў часовым паверену ЗША у Беларусі, што я, конечно, не падтрымліваю такі крок, але калі за гэты крок Лукашенко робіць крокі, вызваляе людзей, так, гэта трэба рабіць. Гэта канстатацыя дыпламатычнай прысутнасці, гэта можа важна з пункту гледжання прызнання, што дзяржава Беларусь існуе, але Лукашенко павінен за кожны крок плаціць. Прабачце, вельмі дрэнная тэрміналогія выкарыстоўваецца, але даваць сігналы, даваць крокі, рабіць крокі, дзеянні, якія адпавядаюць нашым інтарэсам беларускага грамадства. Дякую, вялікі спадар Павел. Не смею вас больш затрымліваць. У вас зараз 22-е інтэрв'ю на чарзе. Я толькі нагадаю нашым гледачам, што маім госцем быў намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінета Павел Латушка. Дякую вялікі вам. Дякую. Мы працягваем нашае выданне. Зараз да нас далучыцца чарговы госць Александр Кныровіч, сябра каардынацыйнай рады, блогер. Пакуль ён з'явіцца, вось ён ужо з'явіўся, мы дазволім спадару Александру запаркавацца хіба што на аўтамабілі. А пакуль што... А пакуль што я раскажу коротка, як я ўжо сказаў хвіліну таму, для тых, хто далучыўся, паўтару. Усе вызваленыя палітвязні сёння ўжо перакрочылі беларуска-літоўскую мяжу, яны накіроўваюцца ў Вільню, і больш-менш праз гадзіну там будуць. Тым часам у Вільні зараз выступае на прэс-канферэнцыі для журналістаў Джон Коул, гэта спецпрадстаўнік прэзідэнта ЗША Дональда Трампа, які сёння раніцай сустракаўся з Александром Лукашэнкам, правёў па інфармацыі афіцыйных СМІ 5 гадзін з Лукашэнкам, а ўвогуле жонка Коула, якая з'яўляецца амерыканскай журналісткай, пісала ў сацыяльных сетках пра тое, што яе муж ужо 2 дні быў у Менску і прамаўляў з беларускімі чыноўнікамі, высвятляў хутчэй дэталі вызвалення палітвязняў сёння, і 2 дні не было з ім сувязі, нават хвалявалася, ці выпадкам штосьці кепскага не здарылася з яе мужам, але ўсё цудоўна, ён зараз ужо знаходзіцца ў Вільні, дае інтэрв'ю на нашым сайце. Ёсць невялікая вытрымка цытатаў. Вось зараз вы бачыце на сваім экране, гэта і ёсць Джон Кол, які сёння сустракаўся з Лукашэнкам, зачытваў ліст ад Дональда Трампа, вельмі цёплы ліст. Вельмі шмат Трамп пісаў прыемных рэчаў для Лукашэнкі, узгадваў Арыну Сабаленка, казаў пра тое, што ён моліцца за здароўе Александра Лукашэнкі. Гэта дыпламатычны ліст, як казалі нашыя госці папярэдняга стрыму некалькі гадзінаў таму. Гэта адмысловая такая тактыка дыпламатычная, каб все-таки распалажыць іншага чалавека да сябе. І бадай гэта атрымалася, а у нас атрымалася злучыцца з Александром Кныровічам, які шчаслівы запаркаваўся. Вітаем, спадар Александр. Спадар Александр, я ўжо пытаюся... Да, дзень добры. У кожнага сёння пытаюся, скажыце, гэта санкцыі прывялі да вызвалення палітвязняў, ці ўсё ж такі дыялог? Ну, давайте нагадаем, что яшчэ год таму прадстаўнік нашай фракцыі Андрей Егоров на канферэнцыі «Новая Беларусь» прапанаваў
прапанаваў разглядаць сітуацыю ўжо як новую сітуацыю, а не як сітуацыю 2020 года. І тады ён казаў аб тым, што магчыма за вось такое вялікае вызваленне палітвязняў нармальна было бы размова з Лукашэнкай, нармальна было бы, ну, напрыклад, вяртанне паслоў у Мінск. Таму тое, што зараз адбываецца, мы лічым, што гэта і, канешне, ўплыў санкцый, ну, у тым сэнсе, што ўплыў праз тое, у якім становішчы зараз знаходзіцца Лукашенко. Але, канешне, гэта было б немагчыма, калі б мы прытрымліваліся такой, ведаеце, вельмі жорсткай пазіцыі, ну, кшталту адразу все палітвязні, адразу паляпшэнне, некая адліга ў Беларусі, і толькі потым некія размовы, тыя самыя паслы, тыя самыя, ну, не сакрэт, што зараз адбываецца некая такая легітымізацыя рэжыму Лукашэнкі, таму што калі Трамп званіць да Лукашэнкі, калі да яго прыязджаюць некія прадстаўнікі Трампа, то гэта легітымізуе Лукашэнку. Таму, канешне, калі ставіць пытанне, ці санкцыі, ці перамовы, падаецца, што ўсё ж такі гэта вынік перамоваў у першую чаргу. Я вось, дарэчы, казаў пра тое, што ўсе перакрочылі мяжу, вызвалены сёння палітвязні. Ну, натуральна, не ўсе. Паводле інфармацыі розных тэлеграм-каналаў, СМІ, Мікола Статкевіч адмаўляўся цэлы дзень сёння мяжу перакрочваць. Ён знаходзіўся ў нейтральнай паласе. Мы нават паказвалі здымкі. Вельмі цікава, таму што на сайце Дзяржпагранкамітэту ёсць трансляцыя, яна там абнаўляецца кожныя пару хвілінаў, і можна бачыць, ён або знікае, або з'яўляецца. Вось Вольга Лойка, напрыклад, у нашым папярэднім эфіры сёння некалькі гадзінаў таму казала пра тое, што, ну, гэта як бы, канешне, яго выбар, але гэта, у прынцыпе, грае такую кепскую паслугу іншым палітвязням, таму што гэта і затрымлівае пераход, і робіць такім няўпэўненым наступнае вызваленне. Як вы вот лічыце? Гэта фотка, вот вы зараз бачыце, стрым Дзяржпагранкамітэту. Ну, вы ведаеце, у той момант, калі былі вызвалены гэтыя людзі, і калі яны атрымалі паперы, напэўна, яны атрымалі нейкія паперы, ну, магчыма, не яны асабіста, а тыя людзі, якія іх суправажаюць, яны перайшлі з такога статуса палітвязня, які знаходзяцца у турме ці ў калоніі, у статус людзей, якія асабіста прымаюць рашэнне аб сваім палітычным жыцці. І мы ведаем Мікалая Статкевіча, які 30 гадоў змагаецца з Лукашенко, як чалавека, які такі вельмі моцны, вельмі такі паслядоўны ў сваіх дзеяннях. І калі б мы задаліся пытанне, а як будуць рэагаваць Статкевіч ці Владзімир Мацкевіч на тое, што іх вывозяць, ну, трэба казаць, што іх насильно вывозяць з Беларусі, мы маглі бы прадугледжваць і вось такі сцэнар, калі людзі уже самыя прымаюць рашэнне, як ім далей паводзіць сябе на волі. Ці гэта шкодзіць наступным вызваленням? Ну, ведаеце, калі Сергею Ціхановскаму казалі, ну, мы ж дамаўляліся, давай ты бы помаўчаў бы там некалькі месяцаў, павёў бы себя, так, знаете, ведаеце, так, тихенечко посядзеў бы недзе ў санаторыі. Што казаў Сергей? Што, ну, я не для гэтага сидзеў гэтыя 5 гадоў. І таму зараз паводзіны Статкевіча, ну, цалкам мы бачым таго Статкевіча, якого мы бачылі 5 гадоў таму. Наколькі гэта шкодзіць? Ну, тое, што казаў шчыра, наўпрост, вельмі эмацыйна казаў апошнія там 1,5 месяца Сергей Ціхановскі, як мы бачым, не паўплывала на жаданне Лукашэнкі быць таким, ведаеце, добрым парнем для Трампа. Таму мы, канешне, ўсе спадзяемся на тое, што будуць вызвалены все палітвязні, што будзе нейкая вялікая такая вялікая умова паміж Трампам і Лукашэнкі, і што будзе нейкая цана за гэтае вызваленне. Но сёння мы бачым, як былі знятыя санкцыі з Белаві, але ж мы разумеем, што гэта вельмі такі малы крок насустрач з боку адміністрацыі ЗША. Таму я ўсё ж такі спадзяюся, што вось гэтыя сённяшнія дзеяння не паўплываюць на будучыню, на вызваленне ўсіх палітвязняў. Но, ведаеце, з пункту гледжання такога бытавога, калі ўжо аўтобус знаходзіцца па-за мяжой Беларусі, то ёсць шмат розных выпадкаў, калі людзі пераходзілі граніцу і пехам, і па-іншаму падсаджваліся ў іншыя аўтамабілі. Таму я не лічу, што сёння вось гэтыя паводзіны неяк істотна ўплываюць на і судьбу іншых палітвязняў, якія знаходзіліся ў гэтых аўтобусах, ну і таксама на нашу будучыню. Гэта маё асабістае меркаванне,
што Мікалай Статкевіч і іншыя маюць права весці сябе, ну так, як яны самі вырашылі для сябе як асобы, як палітыкі. Таму, ну, я все ж таки спадзяюся, што гэта не паўплывае на будучыню, бо жаданне Лукашэнкі прарваць гэтую міжнародную ізаляцыю, быць нейкім асобным палітыкам, такім асобным ад Крамля ў першую чаргу, таму што мы, ну, разумеем, што тое становішча, у якім ён апынуўся, калі ён з'яўляецца васалам, сатэлітам Кремля, дзіўная рэч, але яно не падабаецца яму і яно не падабаецца нам. Таму што калі з ім размаўляюць у ЗША, магчыма, мы будзем не радыя таму, што будзе пасольства ў Менску, але ўсё ж такі гэта павялічвае яго незалежнасць Лукашэнкі, і гэта дадае магчымасці для незалежнасці цалкам краіны. Таму я ўсё ж такі і жадаю, і спадзяюся, што будуць і наступныя вызвалення нашых палітвязняў. Дарэчы, я вось удакладню, паводле літоўскай тэлевізіі Мікола Статкевіч выйшаў з нейтральнай зоны ў напрамку Беларусі. А вы зараз пабачыце на нашым экране гэта відэа з мяжы. Вы бачна, гэтая група палітвязняў, якая, я так разумею, перайшла ўжо мяжу, яна на літоўскім баку, якая якраз такі накіроўваецца зараз у Вільню. Я там пазнаў на гэтых кадрах журналіста Паўла Мажэйку, які таксама сёння быў вызвалены ў рамках не абмену, фактычна, проста вызвалення. І давайте яшчэ зараз іншае відэа паглядзім. Я прапаную таксама, Александр, пракаментуеце. Джон Кол таксама з Лукашэнкам сёння гаварылі пра гэтых закладнікаў, як Лукашенко сказаў. Гэта цытата была з Дональда Трампа. Я папрашу гэта відэа каротенькае паказаць, і мы зараз вернемся ў студыю. Мы абсолютно не сторонники того, чтобы эти люди находились в исправительных колониях, тем более они не за политику осуждены, на статей таких нет в Уголовном кодексе. Если Дональду интересно, наверное, не очень, мы можем по каждому человеку представить суть его правонарушений и преступлений. Но я готов обсудить эту тему, и если Дональд настаивает на том, что он готов забрать к себе этих всех освобожденных, Господь с вами, давайте попробуем выработать глобальную сделку, как любит господин Трамп, большую сделку. Он это так называет. Поэтому откровенно говорю, что мы здесь ничего не прячем. Давайте и этот вопрос обсудим, хоть он для меня абсолютно не главный, да и для вас, наверное, тоже хватает в мире проблем. Александр, што, на вашу думку, прымусіла Лукашэнку пайсці на гэту глобальную сделку? Ну, тое, чым мы з вами уже размаўлялі сёння, гэта абмежаванасць яго знешніх кантактаў праз Крэмль, праз Пуціна. Гэта галоўнае. Ён разумее, што ён знаходзіцца побач з, ну, ведаеце, з міравым такім, не ведаю, як у кінакоміксах, такіх галоўны зладзей. Ён вельмі не жадае знаходзіцца ў гэтым становішчы і далей. Таму, канешне, санкцыі, канешне, там, Белавія, ці Белкалій, ці банкі беларускія, якія дагэтуль знаходзяцца пад санкцыямі ЗША і губляюць грошы. Але грошы, мы разумеем, што для Лукашэнкі, канешне, грошы не галоўныя. Галоўнае і гэта ягоная улада. І тое, што ён мае магчымасць размаўляць з Трампам напрост па, не ведаю, як па мабільным тэлефоне размаўляў, ці па такім, ведаеце, класічным стацыянарным тэлефоне, для яго менавіта гэта самае галоўнае, а ніяк не грошы. І, канешне, Трамп яму падыгрывае, Трамп яму дае такія пасы, дае такую магчымасць. Для чаго гэта ЗША? Ну, таксама яны ведуць сваю гульню, канешне, не ў інтарэсах беларускіх палітвязняў ці дэмакратызацыі Беларусі. Трамп ніколі не кажа слова дэмакратыя ў Беларусі, ніколі не скажа словы пра аднаўленне дзейнасці незалежных СМІ, ці пра аднаўленне дзейнасці палітычных партыяў, ці пра аднаўленне дзейнасці некамерцыйных устаноў. Не, гэта такая умова, гэта такая гандлёвая сделка, але галоўны матыў Лукашэнкі гэта, канешне, магчымасць самога такой размовы з Трампам. І, ну, все астатняе гэта другаснае пытанне. Ну, вось за кратамі застаюцца яшчэ больш за 1000 палітвязняў. І, на вашу думку, што это будзе адбывацца такім самым чынам і будуць партыямі прывозіць па 50 чалавек, што 20 разоў на мяжу, ці ўсё ж такі Лукашенко неяк прыйдзе да этой глобальной сделки и усіх вызваліць адным махам? Ну, я не ведаю будучыні.
Я не Нострадамус, не бабка Ванга, не могу Шкада. предсказать. Мне таксама шкада, магчыма, маё жыццё бы развівалася б трохі інакш, чым яно закрочыла у турму. Але я не ведаю будучыні. Тое, аб чым кажа сам Лукашенко. Ён кажа, я гатовы к вось гэтай вялікай сделкі. Я гатовы аддаць і ўсіх, і 1000, і 3000, і 5000, калі вы зацікаўлены ў гэтым. Я звярну увагу нашых гледачоў, я прапаную сябе ўявіць такія перамовы, напрыклад, з ЗША ці некай з еўрапейскіх краін, каб некі, ну не ведаю, прэм'ер-міністр размаўляў бы з другой краінай і прапанаваў бы забраць грамадзян ЗША ці некай іншай краіны да сябе. Я сябе не магу, канешне, гэтага уявіць. Але мы маем справу з Лукашэнкам, які паводзіць сябе менавіта як такі, ведаеце, лідар злачыннай групоўкі. І таму гэта магчыма. Я не ведаю, што можа прапанаваць яму, канешне, Трамп. Маіх вачах, канешне, зняццё санкцый з Белаві гэта амаль нічога не каштуе ні для ЗША, ні для Беларусі. Я наступныя дні, канешне, распавяду, што такое з эканамічнага боку гэта зняцце санкцый з Белаві, гэта вельмі мала. Зняццё санкцыяў, напрыклад, з банкаў, гэта трохі болей. Зняццё санкцыяў з Белкалія і, напрыклад, некая умова па куплі, давайте себе уявим, на 5 гадоў наперад па куплі ўсіх калійных угнаенняў Рэспублікі Беларусь не па тых коштах, па якіх купляюць сёння Кітай, а яны амаль у 2 разы, а то і болей меншыя, чым яны былі тады, калі не было санкцыяў на Беларусь. Так вось, умовы для гэтай сделкі я магу себе уявіць. І вось яшчэ 19-20 аўтобусаў, якія прыехалі на мяжу з Літвой, я таксама магу себе уявіць, і я вельмі спадзяюся, што гэтая сделка няхай і за кошт санкцыяў, але яна магчыма, і мы, канешне, чакаем гэтую сделку, таму што неаднаразова мы, як прадстаўнікі фракцыі Пракоп'ев, Егораў і іншыя нашы удзельнікі фракцыі, напрыклад, Тацьяна Хоміч, якая шмат працуе ў гэтым напрамку, мы кажам аб тым, што жыццё людзей для нас знаходзіцца на першым плане, гэта наш першы і галоўны прыярытэт, і тут не можа быць цаны, нейкай матэрыяльнай, грашовай цаны. Таксама не можа быць і цаны палітычнай, не можа быць на гэтых вагах з аднаго боку жыццё чалавека, а з іншага боку нейкія палітычныя мэты. Таму мы вельмі спадзяемся, што такая сделка адбудзецца і што мы пабачым усіх нашых палітвязняў на волі. Дарэчы, вось вы казалі пра сделку. Мы зноў паказваем Міколу Статкевіча. Я нагадаю для тых, хто далучыўся, што літоўская тэлевізія паведамляе аб тым, што чалавек адмаўляецца пераходзіць літоўска-беларускую мяжу, не хоча накіроўвацца ў бок Вільні і ідзе ў бок Беларусі. Гэта гаворка пра Міколу Статкевіча. Вы зараз бачыце яго на экране. Цэлы дзень сёння было сачыць можна за ім праз адмысловую трансляцыю на сайце Дзяржаўна-памежнага камітэта. А мы ўсё ж такі пытанне яшчэ да спадара Александра. Вы казалі пра сделку. Джон Коул якраз у Вільні выступаючы, ён патлумачыў, у чым сутнасць гэтай сделкі. Нічога не прапісана на паперы. Ён кажа, што дамоўлена так. Мы добры крок, вы добры крок. Мы добры крок, вы добры крок. Ці гэта правільная тактыка з Лукашэнкам? Ведаеце, гэта правільная тактыка цалкам у палітыцы. І не адзін, не два, не 3 разы адбывалася такое, што гэтыя крокі рабіліся вось так, менавіта паступова, па малым нейкім крокам, потым больш і больш. Таму гэта цалкам нармальна, і гэта прымальна у палітыцы. Дзіўна было б, каб гэта адбывалася неяк па-іншаму. Дзіўна было бы, каб Лукашенко адразу пагадзіўся на вось такую вялікую колькасць, таму што такім чынам умацоўваецца, як не смешна гэта гучыць зараз, але нейкі такі давер паміж бакамі гэтых перамоў, якімі з'яўляецца, канешне, Трамп і Лукашенко. Таксама нам што паведамілі, што палітвязні аўтобусамі ўжо прыехалі ў амерыканскую амбасаду ў Вільні, але, на жаль, не спыніліся каля журналістаў, таму новай інфармацыі, прынамсі, пакуль на гэты конт не будзе. Яшчэ, спадар Александр, все ж таки вы узгадвалі пра тое, што Трампу трэба так ад Лукашэнкі. Мала можна уявіць, што такая вялікая, у прынцыпе, краіна Беларусь, але невялікая ў маштабах Амерыкі,
штосьці вартае. Што бы вылучылі самае галоўнае для Трампа ад гэтай здзелкі? Самое главное, конечно, самое главное для Трампа – это уплыв на выборщиков внутри самих США. Это самое главное. И когда он сможет себе, ведаете, причепить такую медаль, я вызволил всех белорусских политвязней, гэта конечно невялікая перамога у самих США, але гэта ўсё ж таки некі яшчэ адзін такі плюсик да яго палітычнай кар'еры. І мне падаецца, што трэба разглядаць вось гэтую сітуацыю, у чым яго інтарэс. Канешне, ні ў ніякіх ні грошах. Мы ведаем, што Трамп прапануе фантастычныя такія, ведаеце, праекты кшталту курорта у сектары Газа, ці выкупу ўсіх там угнаенняў у этих рэдказемельных металаў, прабачце, оба Украіне, які таксама не мае ніякага сапраўднага такого фінансавага грашовага сэнсу. Але вось гэты статус чалавека, які вызваліў у нейкай краіне, пусть і такой далёкай для США, але ўсіх палітвязняў, мы ведаем, што Беларусь знаходзіцца на 3-м месцы зараз па колькасці палітвязняў у свеце. Гэта плюсик да яго статуса, гэта плюсик да яго іміджу, і таму чаму не? Чаму не, калі гэта будзе не вельмі шмат каштаваць, і калі гэта будзе мець ускосны ўплыў на становішча цалкам з бяспекай у гэтым рэгіёне. Таму я бачу сітуацыю вось так, і інтарэсы беларускага дэмакратычных колаў тут сыходзіцца з інтарэсамі Трампа. Што будзе далей, невядома. Я ўзгадаю, што Трамп не ставіць пытанне аб дэмакратыі ў Беларусі, на жаль. Але, напэўна, калі б ён яго ставіў, то не было бы зараз вызвалення, не было бы вызвалення 13 палітвязняў раней, не было бы Сергея Ціхановскага зараз на волі. Таму мы маем такую рэчаіснасць, такую, якая яна ёсць на сённяшні час. У вас мало часу. Давайте еще одно питание. Я хотел запытаться про Нобель для Трампа, потому что многие связывают вот эту активность с тем, что нібыта американский президент вельмі хоче атрымаць Нобелевскую премию миру. И он, зрештою, сам про это несколько разов выказывался. Як вы думаете, белорусская громадянская супольнасць, вы у прыватнасці, вы падтрымалі і ці павінны падтрымаць такую ўзнагароду для Дональда Трампа при умове, что, конечно, все белорусские палітвязні выйдуць на волю? Но я не упэўнены, што гэта менавіта прэмія міра, таму што калі б ён не толькі вызваліў усіх палітвязняў беларускіх, але яшчэ яго дзеянні прывялі да таго, што ва ўкраіне спынілася забойства людзей. Вось калі б яно спынілася, я быў бы першым, які прапанаваў бы Координацыйнай радзе прыняць зварот, і у меня было бы ўсё унутры вельмі так спакойна за тое, пад чым я падпісваюся, таму што ўсё ж такі палітвязні гэта вельмі важна для Беларусі, і гэта першае пытанне для Беларусі. Але тое, што адбываецца ва ўкраіне, у некалькі разоў страшней. Там кожны дзень забіваюць людзей, значна большая колькасць, чым беларускія палітвязні зараз за кратамі. Таму, напэўна, я падтрымаю рашэнне Координацыйнай рады, але калі гэта будзе разам з прыпыненнем баявых дзеянняў ва ўкраіне. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Дзякуй за тое, што вы пагадзіліся, едучы кудысьці на аўтамабілі, спыніцца для нас. Не спазняйцеся, едьце далей. Я нагадаю нашым гледачам, што сёння маім госцем быў Александр Кнурович, сябра Координацыйнай рады і блогер. Дзякуй вам вялікі. Мы працягваем наше выданне. Літаральна праз імгненне да нас мае далучыцца дарадца Святланы Ціхановскай Франак Вячорка. Мы пагаворым з ім таксама пра галоўную тэму сённяшняга дня. А зараз я прапаную паслухаць сёння зварот лідаркі дэмакратычных сілаў Беларусі самой Святланы Ціхановскай. Я цяпер у пасольстве ЗША, дзе чакаю нашых герояў-палітвязняў, якія вось-вось сюды прыедуць. Сэрца радуецца за кожнага і кожную, хто сёння атрымаў свабоду. Але наша змаганне працягваецца, пакуль за кратамі застаюцца астатнія. Давайце памятаць, людзей прымусова высылаюць з Беларусі. А насамрэч кожны павінен мець права на выбар, заставацца ці выязджаць. Вызваленне – гэта вынік супольных намаганняў. Я шчыра дзякую прэзідэнту Дональду Трампу і яго камандзе за іх ролю ў вызваленні палітвязняў. Гэта гуманітарныя дзеянні, і мы вельмі іх цэнім. Я ўдзячна Еўрапейскаму Саюзу за прынцыповасць і паслядоўнасць, а таксама ўсім беларусам і замежным сябрам, якія гэтыя гады не давалі свету забыць пра нашых зняволеных і трымалі тэму палітвязняў высока на парадку дня.
Гэта была Святлана Ціхановская. Праз імгненне мы спадзяемся, што да нас далучыцца яе дарацца Франак Вячорка. Мы разумеем, што сёння вельмі заняты дзень для Франака Вячоркі і для іншых беларускіх палітыкаў, але мы спадзяемся, што яны да нас далучацца. У гэты самы час я працытую некалькі апошніх навінаў, якія вы, ў прынцыпе, самі можете прачытаць на нашым тэлеграме. Я заходзіць і падпісвацца на тэлеграм Радыё Свабода, калі для вас гэта бяспечна. Таксама лайкайце гэтае відэа, ставце падабайкі, пішыце каментары, каб яго маглі пабачыць як мага больш людзей. І зноў жа, калі для вас гэта бяспечна. Галоўная навіна – гэта бясспрэчна сітуацыя з Міколам Статкевічам, экс-кандыдатам у прэзідэнты, былым лідарам сацыял-дэмакратычнай партыі. Ён адмаўляецца ўязджаць у Літву і вярнуўся ў Беларусь. Самастойна пайшоў у напрамку Беларусі, паколькі знаходзіўся ён на нейтральнай зоне. Гэта такая унікальная з'ява, не паўсюль яна ёсць. Паміж межамі дзяржавы ёсць пэўная выспа, дзе людзі знаходзяцца як бы ў падвешаным стане. Так вось, паводле літоўскай тэлевізіі, Мікола Статкевіч ужо не ў падвешаным стане, ён вяртаецца ў Беларусь пешкі. Вось, зараз вы пабачыце, гэта кадры вызвалення Міколы Статкевіча ў 2015 годзе. Так яго віталі ў Менску, тады Менск і Беларусь былі зусім іншыя. І журналісты, у тым ліку Радыё Свабода, маглі вітаць палітыка ў Менску пасля вызвалення з калоніі. Гэтым разам зусім інакш. Адзіная крыніца інфармацыі пра Міколу Статкевіча – гэта, як ні дзіўна, веб-камера Дзяржпагранкамітэту у пераходзе Каменны Лог. Нагадаю, гэта беларуска-літоўскі памежны пераход. Ёсць таксама на сайце, дакладней на тэлеграм-канале Радыё Свабода, відэа прыезду дэлегацыі палітвязняў ужо ў амерыканскую амбасаду. Магчыма, мы праз імгненне зможам вам гэта паказаць. Гэта быў Мікола Статкевіч. Падобная сітуацыя паведамлялася, што нібыта не толькі з Міколам Статкевічам, які адмаўляўся ехаць у Беларусь, нібыта яшчэ дзве асобы не хацелі гэтага рабіць, але пакуль такая інфармацыя не пацвярджаецца. Зноў жа, нагадаю, што адбылася ў Вільні прэс-канферэнцыя спецпрадстаўніка Дональда Трампа Джона Коула, які расказаў, якая мэта ягонага візіту была ў Беларусі, перамовы 5гадзінных з Лукашэнкам і да гэтага двухдзённых перамоваў з рознымі чыноўнікамі наконт вызвалення. Дык вось мэта нармалізаваць адносіны паміж Злучанымі Штатамі і Рэспублікай Беларусь. Пра гэта сказаў Джон Коул. Вось, зараз вы зможаце пабачыць ліст Дональда Трампа, які Джон Коул сёння прачытаў Александру Лукашэнку. Вельмі цёплы ліст, дзе ўзгадваліся нават Арына Сабаленко, малітвы ў адрас Лукашэнкі. Ну, зрэшты, паглядзіце самі. Уважаемый господин Лукашенко, Мелания присоединяется ко мне в том, чтобы передать наши наилучшие пожелания по случаю вашего дня рождения. Мы случай отметим, хотя у нас не принято там в Беларуси. Мы особенно удовлетворены тем, что признаем великолепную победу белорусской теннисистки Арины Сабаленко на открытом чемпионате США в Нью-Йорке. Она представляет собой самое лучшее из того, чем является ваша страна, и мы знаем, что вы очень гордитесь ее достижениями. Мы смотрим с надеждой в будущий год. Мы молимся за ваше здоровье и благополучие, а также за продолжающийся прогресс по достижению наших совместных целей от имени народов США и Беларуси. Гэта быў ліст Дональда Трампа ў адрас Александра Лукашэнкі, які сёння быў зачытаны падчас сустрэчы з прадстаўніком амерыканскага прэзідэнта Джонам Коулам. Зараз мы яшчэ раз вам пакажам невялікае відэа. Ну, прынамсі, гэта самае свежае відэа з памежнага пераходу, дзе бачныя вызваленыя сёння палітзняволеныя. Нагадаю, што група беларускіх палітзняволеных – гэта трошкі больш за 30 чалавек. Яшчэ 14 вызваленых – гэта грамадзяне заходніх краінаў, Францыі, Польшчы, Літвы, Латвіі. Між іншым была вызваленая супрацоўніца санаторыя «Беларусь» у Друзгеніках, якую асудзілі ў Беларусі за шпіянаж. Гэта ураджэнка Беларусі, але яна мае літоўскі пашпарт. Калі не памыляюся, гэта Елена Романіцкене.
Мы спадзяемся яшчэ, што до нас далучыцца Франак Вячорка, пакуль нам не ўдаецца злучыцца з палітыкам, але зноў ж яшчэ важная навіна сённяшняга дня – гэта прыпыненне санкцыяў супраць нацыянальнага перавозчыка Белавія. Нагадаем, што гэта амерыканскія самалёты, яны маюць рамантавацца менавіта дзякуючы амерыканскім тэхналогіям. Гэта было немагчыма на працягу некалькіх гадоў, і сёння было абвешчана, што гэтыя санкцыі прыпынены. Давайте яшчэ раз нагадаем, як гэта ўсё адбылося. Я хочу совершенно официально сейчас здесь заявить, что мы сняли санкции с Белавия. Это официально. У меня была встреча с президентом Трампом, в которой участвовали еще несколько десятков человек. Это решение, которое было принято президентом, который сказал, сделайте это немедленно в отношении Белавия. И сейчас это решение, которое уже утверждено, принято всеми соответствующими министерствами и ведомствами, которые вовлечены в эту работу. Што дакладна азначае адмена або хутчэй прыпыненне гэтых санкцый, вы можете прачытаць на нашым сайце свабода.орг. Спецыялісты тлумачаць дакладна наступствы такога рашэння амерыканскага боку. Нагадаю, гэта не адзінае рашэнне, пра якое сёння было абвешчана. Таксама Джон Коул сказаў пра тое, што Злучаныя Штаты вельмі хочуць аднавіць працу, паўнавартасную працу амерыканскай амбасады ў Менску. Спадарства, гэта ўсё на сёння. З Франакам Вячоркам, на вялікі жаль, нам пакуль не ўдаецца злучыцца. Калі ўдасца гэта зрабіць, вы прачытаеце тэкставую версію на нашым сайце свабода.орг, пра які ўжо сёння казаў. Будьце разам з намі, чытайце сённяшнія добрыя навіны ў нашых сацыяльных сетках, сачыце таксама за нашымі жывымі эфірамі на Ютубе Радыё Свабода. Для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Усяго вам самага добрага, бывайце і заставайцеся за свабодай.